За гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, пошла дівка жито жати серпом золотеньким, пошла дівка жито жати серпом золотеньким. Калі мы пачулі прыгожыя, цудоўныя песні, паглядзелі танцы, які выконвае фальклорны калектыў калгаса Мяфрунзе, нам, безумоўна, захацелася крышачку паразмаўляць з гэтымі прыгожымі людзьмі. Якую ролю вы надаеце вось гэтым песням, з якімі вы нарадзіліся, з якімі жывёце? Што для вас наогул народная песня? Для нас народные песни – это сама жизнь, душа народа это. Мы их любим спевать, любим, як другие спевают, и любим сами спевать. Ёсць такая перакананасць, што вось песні, якія вы спяваеце, якія вашы матулі, бабулі спявалі, яны застануцца жыць на беларускай зямлі? Есть такая махчимость, потому что наши внучки учатся, наши дочки учатся, сыны понаучивались, разом спеваем. А от 5 год дівчинка, вона заспіває вже гебі я. Да? А як яе клічуть? Катя. Катенька, може заспіваєш кришечку, а? Заспівай трошки. Нейкую песенку, якую ведаєш? Ну. Гуляла, цвіти збирала, в саду гуляла, цвіти збирала, кого любила, притча бувала, серце і душу, притча бувала, серце і душу, тепер до тебе ходити можу. Дякуй, вельмі добра у тебе атрымліваецца.